Верховный лидер Ирану Али Хаменеі мертвы. Ягонае цело достали з-пад завалаў разбуранага палацу ў Тэгеране. Інфармацыю пра смерць пацвердзіў як рэжым аятолаў, гэтак і Вашынгтон і Іерусалім. Хаменеі – адзін з самых злых людзей у гісторыі мёртвы. Гэта не толькі справядлівасць для народу Ірану, але і для ўсіх вялікіх амерыканцаў і для людзей з шмат якіх краінаў свету, якія былі забітыя або знявечаныя Хаменеі і ягонай бандай крыважэрных галаварэзаў. Аднак масаваныя і высокадакладныя бамбаванні будуць працягвацца бесперапынна на працягу тыдня, або столькі, колькі спатрэбіцца для дасягнення нашай мэты – міру на Блізкім Усходзе і сапраўды ува ўсім свеце. Напярэдадні США і Ізраіль распачалі супраць Ірану маштабную вайсковую аперацыю. У выніку удару загінуў не толькі Хаменеі, але і ягоны галоўны дарадца ў бяспецы, камандуючы корпусам вартаўной ісламскай рэвалюцыі міністр абароны. Тэгеран у адказ нанёс удары па Ізраілі і вайсковых базах амерыканцаў у краінах Блізкага ўсходу – Бахрэйне, Катары, Кувейце, Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. На дадатак Іран заявіў пра закрыццё Хурмузскай пратокі, праз якую ідзе блізу чвэрці сусветнага нафтавага экспарту, а корпус вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі паабяцаў адказаць на смерць Хаменеі, цытата, «самай маштабнай наступальнай аперацыі ў гісторыю збройных сілаў Ірану». Трамп жа заявіў, што ў выпадку рэалізацыі пагрозы США адкажуць сілы, якой свет яшчэ ніколі не бачыў. У звязку з абвастрэннем сітуацыі на Блізкім Усходзе нацыянальны аэрапорт Менск папярэджвае пасажыраў пра магчымую карэкцыю графіку авіярэйсаў. Могуць быць змененыя гадзіны вылету і прылёту. Некаторыя рэйсы адмененыя, бо паветраная прастора ў шэрагу дзяржаваў згаданага рэгіёну закрытая. Гэтак сённяшні рэйс з Менска ў Дубай перанеслі на заўтра, папярэдне на 8 раніцу мясцовага часу. Пасажыраў у чаканні вылету размесцяць у гатэлях. Тыя, каму не пасуе перанос рэйсу, могуць атрымаць зварот грошай за квіток. Адмена звязаная з атакай іранскага беспілотніка на міжнародны аэрапорт Абу-Дабі, пра якой загінуў адзін чалавек і прынамсі 7 параненыя. Тым часам Лукашенка не пракаментаваў пачатку вайны на Блізкім Усходзе. Замест гэтага падчас паездкі на сельскагаспадарчае прадпрыемства на Лагойшчыне ён паколупаўся віламі ў саломе, пасля чаго учыніў разнос чыноўнікам і працаўнікам агракомплексу. Маўляў, тыя нядбайна даглядаюць цялятаў, бо паклалі салому проста на снег і лёд. Что, нельзя было снег убрать? Я вот это чувствовал, когда телята прыгают, скрипит все. Это тебе наука. Драть их надо, как Сидорову козу. У цэнтры Менску на Свіслачы загінуў 45-гадовы мужчына. Разам з сяброўкай ён сплаўляўся на рацэ на сапбордзе, адмысловай досцы для воднага спорту. У парку Горкага яны захацелі сфатаграфавацца побач з вадаспадам, аднак мужчына страціў раўнавагу, ударыўся галавой аб бетонную канструкцыю пешаходнага моста і упаў у ваду. Жанчына выцягнула яго на бераг у беспрытомным стане і выклікала хуткую дапамогу. Дактары канстатавалі смерць мужчыны. Цяпер расследуюцца абставіны трагічнага здарэння. Дарожна-транспартавае здарэнне з удзелам дзіцяці ў Берасці. 50-гадовы мужчына аўтамабілем «Форд» на вуліцы Мытнай наехаў на 7-гадовага хлопчыка. Паводле папярэдняй інфармацыі, той перасякаў праезную частку па-за пешаходным пераходам у кірунку руху аўтамабіля. У выніку ДТЗ дзіця шпіталізавалі, вядзецца правяранне. Ды і заклікае бацькоў навучыць дзяцей правілам бяспекі на дарозе, кіроўцам быць уважлівымі, асабліва ў цёмны час дня. Жыхарка Менску папрасіла знаёмага аплаціць ёй куплю футра. Мужчына пагадзіўся, але нешта пайшло не так. Акаунт інтэрнэт-крамы футравых вырабаў за нізкія цэны дзяўчына знайшла ў адной з сацыяльных сетак. Яна выбрала мадэль і звязалася з прадаўцом, каб удакладніць дэталі. Той паабяцаў дастаўку, аднак вылучыў умову – поўная перадаплата. Знаёмы дзяўчыны пералічыў на указаны рахунак 320 рублёў, але ні футра, ні грошай не пабачыў. Прадстаўнік інтэрнэт-крамы перастаў выходзіць на сувязь, выдаліў ліставанне і заблакаваў пакупніцу. Узбуджаная крымінальная справа за махлярства. З 1 сакавіка і да 30 красавіка ў кватэры беларусаў будуць грукацца адмыслова навучаныя людзі, каб даведацца, што вы глядзяце ў тэлевізары.
Апытанне праводзіць кампанія «Медыавымяральнік». На замову Міністэрства інфармацыі працаўнікі кампаніі абавязаныя мець пры сабе пашпарт, пасведчанне, фірмовую камізэльку. Абяцаюць, што адказы будуць канфідэнцыяльныя, а меркаванне гледачоў паўплывае на тэлевізійны кантэнт. Праўда, якім чынам, не ўдакладняюць. У Менску плануюць цалкам рэканструяваць цепласеткі. Праграма па аднаўленні завершыцца да канца 2029 года. Пра гэта профільная чыноўніца распавяла інфармагенцтву «Менск навіны». Штогод плануюць абнаўляць прыкладна 55 кіламетраў трубаправоду. Сёлета найбольш актыўныя работы пройдуць у першамайскім і маскоўскім раёнах сталіцы. Каб мінімізаваць нязручнасці для гараджан, праекты цяпер прадугледжваюць будаўніцтва часовых трубаправодаў, што дазваляе весці работы без адключэння спажыўцоў ад паслуг, нават у ацяпляльны сезон. Праграма па аднаўленні цеплавой інфраструктуры паўстала на фоне сёлетняй зімы. З-за маразоў адбыліся аварыі на цепласетках, што прыводзіла да часовых перабояў з ацяпленнем і гарачай вадой у шэрагу беларускіх гарадоў. У Беларусі распачаўся футбольны сезон. У гульні за суперкубак краіны мінулагодні чэмпіён МЛ «Віцебск» сустракаўся з уладальнікам кубка гарадзенскім «Нёманам». Двубой адбыўся ў Менску на стадыёне «Дынама Юні». Віцябляне вялі ў ліку з перавагою 2 мячы, аднак гарадзенцы пад канец асноўнага часу выправілі становішча 2-2 па выніках 90 хвілінаў. Лёс трафея вызначыўся ў серыі пенальці. Іх лепш выканалі футбалісты «Нёману», якія перамаглі з лікам 5-4. У Варшаве адбылася цырымонія ўручэння прэміі кінакрытыка ў «Чырвоны верас». Гэта адна з галоўных падзеяў для беларускага незалежнага кінематографу. Журы размеркавала ўзнагароды ў 15 номінацыях. Сярод іх найлепшы ігравы поўнаметражны фільм «Пад шэрым небам» рэжысёркі Мары Тамковіч пра зняволеных у Беларусі нашу каляжанку Кацярыну Андрэеву і ейнага мужа, журналіста Ігара Ільяша. Акторы, якія гралі іхныя ролі, Александра Вайцэховіч і Валянцін Навапольскі, забралі намінацыі «Найлепшы актор» і «Найлепшая акторка». У катэгорыі «Найлепшы поўнаметражны дакументальны фільм» перамагла стужка «Радзіма» пра гвалт у войску і пратэсты 2020-го. Аўтары карціны Ганна Бадзяка і Александр Міхалковіч таксама перамаглі ў намінацыі «Найлепшы рэжысёр», «Найлепшая рэжысёрка». «Чырвоны верас» не будзе ўплываць, напрыклад, на продажы фільмаў пераможцаў. Ён не будзе ўплываць на пракат, на паспяховасць у пракаце, але ён дакладна будзе працягваць пісаць гісторыю беларускага кіно. Ён захавае тых фільмейкераў, якія сёння існуюць у замежных кантэкстах, у кантэксце беларускага кіно. Гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 19-й у нядзельнай студыі «Белсад». Заставайцеся з намі.